Мир вам, братья и сестры! Начиная наше собрание, в молитвах обратимся к Господу и помолимся Ему. Боже наш милосердный, мы так благодарны Тебе за Твою любовь и за милость, которую Ты сегодня являешь для нас, что позволил нам прийти в Дом Твой. Господи, и мы призываем Тебя, чтобы Ты благословил каждого из нас, чтобы благословил это служение. Пусть оно будет для Твоей славы. И каждого из нас, Господи, сделай способным принять Твое Слово, способным прославить Тебя и быть внимательными к тому, что Ты будешь говорить для каждого из нас. Слово утешения, слово наставления, слово утешения. Господь, за все будь прославлен наш Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Приветствую вас, дорогие братья и сестры. Каждый раз, когда я прихожу в молитвенный дом, я задаю себе вопрос: зачем я прихожу сюда? Я думаю, что если этот вопрос адресовать вам или даже маленьким детям, они дадут на него верный ответ. Зачем мы каждый раз, каждое воскресенье приходим сюда и собираемся здесь? Даже дети не ответят верно. Мы собираемся в Дом Божий для того, чтобы поклониться Богу. И когда я думаю об этом, я спрашиваю себя, как выглядит мое поклонение здесь? Что я делаю или что я не делаю для того, чтобы мое поклонение оно было искренним, чтобы мое поклонение было верным? И, наконец, как, сидя здесь на лавочке, в этом зале, я могу поклониться Богу? Перед началом нашего служения я бы хотел прочитать вместе с вами 94-й Псалом, первые 7 стихов, для того, чтобы увидеть ответы на эти вопросы. 94-й Псалом с 1 стиха. «Придите, воспоем Господу, воскликнем твердыни спасения нашего. Предстанем лицу Его со славословием, в песнях воскликнем Ему. Ибо Господь есть Бог великий и Царь великий над всеми богами. В Его руке глубины земли и вершины гор Его же. Его море, и Он создал его, и сушу образовали руки Его. Придите, поклонимся и припадем, преклоним колени пред лицом Господа, Творца нашего, ибо Он есть Бог наш, и мы народ паства Его, и овцы руки Его». 94-й псалом – это очень богатый псалом. И в этом псалме его автор, он говорит о нашем поклонении, о нашем правильном отношении к Богу. И здесь, в этом псалме, есть несколько истин, которые могут научить нас поклонению. Перед нашей молитвой я бы хотел вместе с вами обратить внимание на одну маленькую мысль, которая заключена в этом псалме. Когда мы начинаем читать этот псалом, первое, что мы видим, читая этот псалом, это истина о том, что Бог желает, чтобы мы приходили в Дом Его, чтобы поклониться Ему. Даже если бы не было на земле никаких других причин для того, чтобы нам прийти в церковь, этой причины уже достаточно. Бог хочет, чтобы мы собирались для поклонения Ему. Призыв Бога к поклонению, он является очень сильным аргументом для того, чтобы нам следовать Его словам. Читая эти стихи, мы не найдем того, что Богу нужно поклоняться при каких-то особых условиях. В этом псалме не говорится: «Придите и поклонитесь Богу, если к этому расположена ваша душа». Или здесь не говорится: «Воздайте славу Богу в том случае, если вы почувствовали сильное благословение». Здесь сказано ясно и просто: «Придите, воспоем Господу». «Придите, поклонимся и припадем». Что же значит это слово «придите»? Оно означает, что для того, чтобы нам выполнить Божье повеление, мы должны приложить усилия. Мы должны осознанно оторваться от суеты, которая окружает нашу жизнь, и посвятить это время для того, чтобы поклониться Богу. «Придите» – это приложить усилия для того, чтобы оставить все, что удерживает нас от поклонения Богу и мешает нам преклониться перед Богом. Но мало просто отложить суету и прийти в Божье присутствие. Здесь видны цели поклонения, которые идут гораздо глубже. «Придите, воспоем Господу, воскликнем твердыни спасения нашего, предстанем лицу Его со славословием, в песнях воскликнем Ему». Или, например, дальше мы читаем: «Придите,
поклонимся и припадем, преклоним колени пред лицом Господа. Бог хочет, чтобы мы это время посвятили Ему, чтобы наше сознание, наши мысли мы направляли на Бога. Бог хочет, чтобы наше поклонение, в то время, когда мы находимся здесь, время нашего поклонения, мы думали о Нем, чтобы наше сердце, оно восхищалось Его личностью. Бог хочет, чтобы во время нашего поклонения мы не думали о себе, чтобы мы не думали о наших проблемах, чтобы мы не думали о наших, может, сложностях, которые мы испытываем здесь, а чтобы мы это время посвятили Богу и думали о Нем. Бог хочет, чтобы мы думали о Его могуществе, Бог хочет, чтобы мы думали о Его милости, Бог хочет, чтобы мы думали о Его доброте. Он желает, чтобы наше сердце, оно трепетало, когда мы думаем о Его величестве. Важно понимать, что этот призыв, который мы читаем в 94-м псалме, он обращен к верующим людям, к тем, которые стремятся угождать Богу. И если мы действительно хотим, чтобы наше поклонение, когда мы находимся здесь, оно было эффективным, чтобы наше поклонение, оно было богоугодным, нам нужно считаться с тем, что говорит нам Бог. Нам нужно посвятить это время, нам нужно просить Бога, чтобы Он помог нам преклонить наше сердце перед Ним, чтобы никакие другие мысли, они не отрывали нас от Божьего Слова, которое здесь звучит, чтобы наше сердце, оно было посвящено тому, что мы созерцаем Бога. Пусть нас Бог благословит, приготовит наше сердце для того, чтобы нам услышать Его Слово, и чтобы это Слово, оно произвело в нас действие. Аминь. Давайте помолимся. Дорогой Небесный Отец, я также хочу обратиться к Тебе и попросить Твоей милости, чтобы Ты помог приготовить наше сердце к поклонению для Тебя, чтобы наше поклонение, наше присутствие здесь, оно не было пустым, чтобы оно было богоугодным, чтобы, Господь, мы, приходя сюда, думали о Тебе, думали о Твоих делах, о Твоем могуществе, Господь, чтобы слово, которое звучит здесь, Господь, оно тоже не было напрасным, чтобы мы воспринимали это слово, чтобы, уходя отсюда, мы думали о том, как это слово, оно может изменить нашу жизнь, чтобы это слово, оно не давало нам покоя и не оставляло нас равнодушными в этой повседневной жизни. Я прошу за каждого, кто находится здесь, Господь, за себя, Ты, пожалуйста, благослови, чтобы наше сердце, оно было восприимчивым к Твоему Слову. Аминь. Мы еще споем общим пением песни 230 номер «От греха я спасен, в Божий мир водворен».
Садитесь, пожалуйста. Как я объявлял сегодня в нашей церкви, есть гости от брата Антоний и его братья с его церкви и сестры. И они будут сегодня участвовать в нашем служении, славить нашего Господа. И вот и время вот для их служения. Пусть Господь вас благословит. Слава Господу! Якщо пройшло паўгады, і мы зноў прыехалі да вас, і тая нагода, тая прычына, з якой мы сёння тут, на гэтым месцы, гэта тое, што мы хочам, мы жадаем, вот, каб тое жаданне, которое было у пастора, заснавальніка баптысцкіх цэркваў тут, у Брэсце, у Лукашадзе Куцьмалея, каб гэта ягонае жаданне рэалізавалася. Таму што адным з ягоных жаданняў, апроч таго, што ён хацеў, каб на кожным месцы была царква, і ён шмат прыклаў намаганняў, каб тут, на Берасцейшчыне, з'явілася шмат евангельскіх цэркваў, было тое, каб наш народ, ён сапраўды пазнаў Господа і пачуў Слова Божае на роднай мове. У сваім лісце, который он писал у 45-м годзе да другого служителя, пастора Яна Пятроўскага, он писал, что як бы я хотел, як бы прагнуў, каб писание на беларускай мове оно стало доступное для нашего народа. И, ведаеце, Господ робіць гэта магчымым. Робіць магчымым тое, каб Слово Божие на беларускай мове нагучало па ўсёй Беларусі. Наступны год, 2017 год, гэта год будзе двух таких вялікіх юбілеяў. 500 год рэфармацыі, 500 год ад пачатку такога вялікага руху, які перамяніў увесь свет, можна сказаць, і сфармаваў той свет, у якім мы жывем, і 500 год беларускай Бібліі. 500 год назад, у 1517 годзе, Францішак Скарына пачаў друкаваць Біблію на беларускай мове. І сапраўды, гэтыя две падзеі, Біблія і рэфармацыя, яны вельмі моцна звязаны, і, напэўна, Господ хоча, мае сапраўды такое, каб мы, як народ, сапраўды задумаліся пра гэта. Наколькі гэтыя две рэчы яны звязаны. Была надрукаваная Біблія, наш народ пайшоў за Господам, і гэта стала пачаткам вялікага евангельскага прабуджэння, рэфармацыі, залатога веку Беларусі. Недзе 100 год назад менавіта звязана, гэтыя падзеі былі звязаны з дзейнасцю пастора Лукашадзе Куцьмалея, калі ён пераклаў 4 Евангелі, ужо і працаваў над перакладам усяго Новага Запавету, ну і зразумела, што мала перакласці, трэба знайсці грошы, каб выдаць гэты тэкст. І ён звярнуўся да брытыйскага біблійнага таварыства. І брытыйскае біблійнае таварыства, яно накіравала свайго супрацоўніка Уілфріда Уайзмана, каб ён прыехаў сюды, у Беларусь, і разабраўся на месцы, ці патрэбная Біблія на беларускай мове. Можа быць дастаткова Бібліі на польскай мове, на рускай мове, ну, там, хто як это хоча, той так пачытае, і там на украінскай мове ёсць, навошта яшчэ па-беларуску. І вось, прыехаўшы сюды, вот этот, акурат у 20-е гады, паездзіўшы па Беларусі, будучы і гэта ў заходняй Беларусі, там і быў і ў Брэсце ён, і ў Вільні, і ў іншых гарадах, і ў Баранавічах. І пасля ён напісаў такую справаздачу, і там ёсць такія словы. Беларусы адзін з першых народаў, якія надрукавалі пісанне на сваёй мове. Гэта было ў 1517 годзе. На 8 год раней за першае друкаванае выданне па-ангельску. Можна уявіць, якімі былі цяпер беларусы, калі б пераслед і ўціск веры напрыканцы 16 стагоддзя не прывялі народ да заняпаду. Сапраўды, калі народ ішоў за Господам, было дабраславенне, калі народ чытаў Біблію, наш народ, было дабраславенне, калі наш народ адкінуў пісанне, гэта прывяло да заняпаду. І ведаеце, наступны год ён будзе адзначацца на дзяржаўным узроўні як 500 год беларускага кнігадрукавання, таму што была надрукаваная першая кніга на беларускай мове. Але вельмі важна ў гэты час не забыць пра тое, што за кніга была надрукаванай самай першай, што гэта была Біблія. Самае цікавае, што першая кніга, надрукаваная на беларускай мове, яна, першыя словы гэтай кнігі, гэта
словы апостола Павла з другого послання до Тимофея. «Все Писание, натхненное Богом и корыстное для навучання, для докарання, для наставления в праведности, каб досконалы был человек Божий, для всякого доброго дела приготованы, як сказал апостол Павел». Это первое слово, якими Скорина открыл вот это весь свой выдавецкий проект, друкуючи вот книги Библии и давши не просто первую книгу на белорусской мове, але давши Библию на белорусской мове. И ведаеце, мне вельми приемно быть тут у Берасці, то есть Берасці это, напевно, один из самых библейских городов Беларуси. Тут у 16 стагоддзі берасцейская друкарня была надрукавана берасцейская Біблія. У 20 стагоддзі, на пачатку 20 стагоддзя Лукаш Дзекуцьмалей перакладаў і выдаў новы запавет на беларускай мове. Таксама у пазнейшыя часы, я думаю, не трэба мне распавядаць, таксама друкавалі пісанне, распаўсюджвалі пісанне нават тады, калі гэта было забаронена. І, ведаеце, мы набліжаемся да гэтага юбілея, 500 год беларускай Бібліі. Гэта цудоўная магчымасць для кожнага з нас гаварыць пра тое, што тая кніга, якая ляжыць у аснаванні, у падмурку нашай краіны, нашай культуры, гэта Біблія, гэта Слово Божие. І хацеў бы падзяліцца такім невялікім, можа быць, перажываннем, што, разважаючы пра гэта яшчэ некалькі год назад, я задумаўся пра тое, што вот 500 год Слово Божие, оно гучыць на беларускай мове. Ёсць шмат перакладаў на беларускую мову. Ёсць 3 поўныя пераклады ўсёй Бібліі, ёсць яшчэ 7 перакладаў новага запавету. Уже 500 год беларускай Бібліі, але калі пашукаць, вот, дзе ўзяць Біблію на беларускай мове, то далёка гэта непроста. Хоць, напрыклад, новы запавет, выдадзены Лукашом Дзекуцьмалеем, перакладзены Лукашом Дзекуцьмалеем, ён быў надрукаваны, всяго было 4 выданні, 50 тысяч экземпляраў. Сёння знайсці гэтую кнігу немагчыма. Яшчэ выдаваліся новыя запаветы 5 тысяч, 3 тысячы. Яшчэ няма нідзе зараз кніг, толькі ў бібліятэцы можна знайсці. Поўныя Бібліі, которые вот это 3 выданні, я казаў. Але 3 пераклады, але таксама знайсці амаль немагчыма. І Господ паклаў мне на сэрца заняцца вот это перакладам пісання для таго, каб можна было надрукаваць і распаўсюдзіць гэтае слово. Каб, в прынцыпе, ну, не то, што кожны каб, прынамсі, у год 500годдзя беларускай Бібліі можна было сказаць, што вот ёсць, можна сказаць людзям, што вот можна туды пайсці, можна даць чалавеку Біблію на беларускай мове. І 5 год я працаваў над гэтым, і Господ добраславіў, што атрымалася надрукаваць. І ведаеце, сёння напрыканцы служэння мы хацелі б зрабіць падарунак кожнаму даросламу, хто ёсць тут, у гэтай зале, падараваць такое вот выданне, новы запавет на беларускай мове, такую кніжку, гэта падарунак. Але перад гэтым хацелі яшчэ таксама паслужыць спевам, паслужыць словам. І зараз я хацеў бы запрасіць братоў і сясцёр з Мінскай царквы, Ян Прадвеснік, каб мы таксама паслужылі вам на гэтым служэнні. Слава. Слава Богу, браты і сёстры. Мы рады зноў быць у вас. І мы асабліва рады, што сёння мы прыехалі. І такой цудоўны надвор'е ўвесь дзень. Ведаеце, учора, не ведаю, як у Берасці, але ў Менску было вельмі холадна, і калі мы выязджалі, крыху было прахладна нават у машыне. Але сюды мы прыехалі, і мы радуемся сёння. Самай раніцы славім Господа і славім Яго не толькі Яго прысутнасці ў доме малітвы, але таксама, калі на вуліцы мы бачым сонца цудоўнае, і мы бачым, у ім мы можам праз сонца бачыць пэўныя рысы Господа, тое, што Ён спасылае гэтае сонца і добрым і злым. Мы бачым аблокі, якія яны розныя, разнастайныя, Бог стварыў іх у кожны свой спосаб. Бачым кожны лісцік на дрэве, і кожны з гэтых лісцікаў ён узносіць славу Богу. Амен. Ён узносіць як умее. І як гэтых лісцікаў шмат на дрэвах,
так і причын. У кожнага чалавека з нас тут сидячих так шмат прычын праславіць яго. І зараз мы хацелі б яшчэ раз узнесці славу Господу. Амен. Слава Господу. Сапраўды, ці патрэбныя нам яшчэ нейкія нагоды, каб славіць Господа, калі ў нас ёсць столькі шмат прычын. Слаўце Бога, бо Ён добры, Яго ласка на вякі. У пустыні нам безводнай паказаў свае шляхі. Слаўце Бога, бо Ён Господ, бо Ён цар усёй зямлі. Перад Ім хінуцца долу усе зямныя каралі. Слаўце Бога, Ён ратуе тых, хто кліча да Яго, хто з пакораю працуе, выйдуць з цемры на святло. Слаўце Бога, тым, хто прагне, дасць Ён піць вады жывой, душу смяглую напоўніць ласкаю і добрынёй. Слаўце Бога, хто нястачу і знявагу церпіць доўга, хто ў скрусе сваёй плача, знойдзе супакой у Бога. Слаўце Бога, Яго дзеі здолее ўбачыць кожны. Той, хто мудры, зразумее дасканаласць ласкі Божай. Бога добра слави, о моя душа, слава святое ім'я, як ніколи спявай, о душа, слава Божає ім'я. Почався день, зранку сонця встала, і час співати себе і знов, щоб не було і щоб не чекала. Дай мне співати, і покуль прийде ночь. Бога добра слави, о моя душа, слава святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Ти щодрий на любов, повольний в гневі, великий, вечный, добрый ты, про ласку твою обвящу я успеве. Бо 10 000 я знайду причин, Бога добра слави, о моя душа, слава святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Бога добра слави, о моя душа, слава святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Вось прийде день, коли вже сил не стане, і час наблизиться конца моего. Тебе, душа моя, співать протягне, і 10 000 год ізвиш того. Бога добра слави, о моя душа, слава святое ім'я, як ніколи співай, о душа,
Слава Господу. Сапраўды Господь достойны всей славы і всей хвалы. Я хотела прочитать верш про человека, якого уже сёння узгадывали, пастора Лукаша Куцьмалея. Ён напісаны на основе ягонага ліставання, дзе ён выказваў свае жаданні, свае спадзяванні, свае надзеі. Я прыгадаю, в молитве глубокой, дом молитвы, что был на широкой, берастейшины в образ той милый, шумных улиц, знакомые гуки, ды тае християнской навуки, что гучала у гэтых мясцінах. Мею ў сэрцы ад Бога прагнення, каб святое Яго Евангелле было людям, як светач адзіны. Ды найбольшае меў пацяшэнне праз плён працы сваёй ды служэння. Бог даваў і натхненне, і сілы. Я найперш пажадаў бы нашчадкам, каб не знік плён твой працы у звадках. Я пра гэта нястомна малюся, бо вялікае маю жаданне, каб на роднай мове пісанне меў мой любы народ Беларусі. Раніцою селіць сеяў, зерне ў поле ён кідаў. Частка пала пры дарозе, яе вораг пакляваў. Бог то мае, таму дадзена будзе, і паболей, хто не мае, у таго і адымецца тое, што мае. Частка зерня пала ў камень, вельмі хутка ўзрасла, але потым всё засохла, бо карення не было. Бог то мае, таму дадзена будзе, і паболей, хто не мае, у таго і адымецца тое, што мае. Частка ўпала у цярніну, Не хапала месца ёй, потым вырасла цярніна, заглушила ўсё сабой. Бог то мае, таму дадзена будзе, і паболей, хто не мае, у таго і адымецца тое, што мае. Бог то мае, таму дадзена будзе, і паболей, хто не мае, у таго і адымецца тое, што мае. Частка зерня ўпала ў ніву, і стакротны плён дала. Калі маеш вушы, слухай,
мае, тое, што мае. Слава Богу, браты и сестры. Хочу поделиться коротко сведчаннем своим, але паўгады таму я ўжо дзяліўся сведчаннем, і я думаю, што многія з вас яго чулі, але некаторыя рэчы я не паспеў распавесці. Сёння будзе другая серія. Маё імя Андрей, і я коротко раскажу тое, што казаў раней. Я, будучи 7 год, калі мне было 7 год, я прыйшоў у евангельскую царкву, пакаяўся і ў дзяцінстве служыў Богу спевамі у розных месцах, і канцэрты, і ў школах, і ў бальніцах, і нават у турмах. І вельмі удзячны Богу за гэты час, калі ён заклаў пэўныя падмуркі, але жыццё, яно цячэ не заўсёды так, як плануем мы і ў дзяцінстве. І будучы падлеткам, я стаў адыходзіць ад Бога адыходзіў. І ўрэшце рэшт гэта прывяло мяне да жыцця, якое Господ найбольш не любіць. Это такое цеплахладнае жыццё. Калі я вызнаваў, казаў, што я хрысціянін, але жыў зусім не хрысціянскім жыццём. І я сведчу пра тое, што калі б Бог не змілаваўся, не злітваўся, то я бы, магчыма, ўжо зараз быў у пекле, а магчыма, зараз быў бы проста хорошым чалавекам, якіх мы кожны з нас ведае, якім вельмі складана прыйсці да Бога, які ўсё ведаюць, але штосьці іх трымае. Але Бог, ён міласцівы, ён любячы, і ён накіраваў мяне ў спецыяльную установу, якая называецца турма, дзе я пасядзеў, падумаў і звярнуўся да Господа зноў. І я мінулы раз сказаў вам, наколькі гэта вялікае дабраславенне, нягледзячы на тое, што турма, ёсць рэчы, якія лічацца у гэтым свеце праклёнам, але Бог усё вяртае на дабраславенне. І я сведчыў, наколькі гэта была вялікая справа Божая, вялікая ласка Яго і любоў Яго. І, канешне, маю такую гісторыю і гісторыю многіх з вас, я думаю, можна прачытаць у Евангеліі паводле Лукі ў 15 раздзеле з 11 па 32 верш. Это гісторыя, якую все мы ведаем пра блуднага сына. Я коротко перакажу яе. У аднаго чалавека было 2 сыны, і адзін з іх ён абразіў бацьку, адзін з іх, маючы лучнасць з бацькам, маючы любоў бацькоўскую з дзяцінства, ён яго ведаў, ён вырашыў абразіць бацьку, забраў тое, што яму належала па спадчыне, і пайшоў у іншыя мясціны, далёка патраціў гэта ўсё, і ўжо дайшоў да такога стану, што еў, марыў пра тое, каб яму давалі корм свіней. І адзін момант ён вырашыў, наважыўся пайсці да свайго бацькі і папрасіць прабачэння, разлічваючы, што, можа быць, бацька яго прыме, отец яго прыме як раба, не як сына. І калі ён прыйшоў, то бацька сустрэў яго і сказаў, 22 верша, «Прынясіце найлепшыя шаты і апраніце яго, і дайце пярсцёнак на руку ягоную і сандалы на ногі, і прывядзіце кормнае цяля, і закалеце, і паеўшы, будзем весяліцца, бо гэты сын мой быў мёртвы і ажыў, прападаў і знайшоўся». І пачалі весяліцца. І далей таксама ёсць працяг гісторыі пра тое, як прыходзіць старэйшы сын, які ўвесь гэты час быў верны бацьку, і ён бачыць, што малодшы блудны сын, які абразіў айца, які абразіў усю сям'ю, які дзесьці прагуляў вялікую частку маёмасці, ён сядзіць пры заколатым цяляці, і тое, што не бачыў старэйшы сын, мае гэты малодшы. Это гісторыя майго жыцця, і у тым ліку я сябе атаясамліваю выключна з малодшым сынам, блудным сынам, таму што я сапраўды у дзяцінстве меў лучнасць з Богам, меў дабраславенне, ведаў, хто такі Бог, але з часам замяніў гэта на рэлігійнасць, а далей ўжо стаў адмаўляцца ад гэтага, але Бог мяне навярнуў. І проста сёння у маім сэрцы ёсць жаданне падзяліцца сведчаннем падбадзёрвання, сведчаннем неверагодных дзеяў Божых, таму што Господ, ён
нас любіць кожнага з нас, і Ён палюбіў нас, калі мы яшчэ былі грешнікамі. І больш за тое, наш Бог, Ён той Бог, які раздзяліў Чырвонае мора і знішчыў усё войска фараона, які воскрешаў мёртвых, ацаляў слепых і рабіў многія іншыя цуды, якія мы чытаем в Бібліі, і мы з вами ведаем, я думаю, што многія з нас сутыкаліся з цудамі Божымі. І наш Бог, Ён учора, сёння і заўтра адзін і той жа. Калі я сядзеў у турме, я быў вельмі кепскім стане духоўным, душэўным, таму што я не быў гатовы да гэтага, я не здзяйсняў злачынства, па якому мяне абвінавачвалі, таму для мяне гэта было непадрыхтавана. І таксама я заўсёды быў такім добрым хлопцам, я не ішоў па гэтай дарозе, і для мяне гэта было шокам, як для многіх людзей. Але гэта было добраславеннем, таму што я звярнуўся да Бога. Той час, якога мне заўсёды не хапала, калі я працаваў, вучыўся, гуляў са сваімі сябрамі, у мяне не было часу нават з раніцы памаліцца, нарэшце, упершыню ў жыцці у меня было дастаткова часу, таму што ёсць у турме, так гэта час. І я звярнуўся да Господа, сапраўды звярнуўся. Я звярнуўся да Яго, як той сын, я проста прыйшоў, сказаў: Господи, Ты ведаеш мае шляхі, Ты ведаеш, што я рабіў, Ты ведаеш, якім я быў негоднікам, што ёсць у маім сэрцы, што я адмаўляўся ад Цябе, але я хачу зноў мець эту лучнасць з Табою, я хачу зноў быць кім Ты захочаш, але разам з Табою. І Господ, як у гэтай прыпавесці, Ён адказаў неверагодным чынам. І я магу вельмі шмат сведчанняў распавесці з таго часу, якой у турме, але адно самае вялікае пацяшэнне ад Бога я хачу зараз падзяліцца з вамі. Калі я сидзеў, я маліўся кожны дзень, але ўсё роўна, ведаеце, я не ведаў, што са мной будзе, я не ведаў, колькі мне дадуць тэрміна, мне маглі даць вельмі вялікі тэрмін, маглі выпусціць, і гэта ніхто не ведаў, што будзе. І самае вялікае у справе любога чалавека – гэта невядомасць, это самае, што нас найбольш пужае. І мне было сапраўды, я думаю, што вельмі патрэбна такая дапамога ад Бога, добраславенне ад Господа. Я маліўся кожны дзень. І аднойчы я памятаю, што адбылася наступная рэч. Вельмі рана раніцай я падняўся, стаў маліцца, чытаць Слова Божие. І я чытаў той раздзел Бібліі, які распавядае пра то, як народ ізраільскі ўвайшоў у зямлю абяцаную. І першая перашкода, з якой ён сустрэўся, калі ён навярнуўся да Бога, увайшоў у зямлю абяцаную, это был Ерихон. Это был неприступный город. И историю вы ведаете все, что по молитве этот город, который является увособлением зла, увособлением греху, он рухнул. И в этот час я сидел, когда вы будете у Менску, вы можете подойти, в центре города, на улице Володарская 2, находится старый замок, который выкористовуется с самого початку как турма. Ён з'яўляецца такім замкам у гатычным стылі, там 4 вежы. У самым цэнтры горада 19 стагоддзя пабудовы. І я сядзеў у камеры, якая была вельмі блізка да адной з гэтых вежаў, суседняя камера. І я маліўся, я пачаў маліцца ў гэты час, знаходзішся там рана раніцай, калі яшчэ мае сукамернікі многія спалі, некаторыя ўжо не спалі. Я першыню ў сваім жыцці, упершыню, і, можа быць, нават апошні раз я больш не магу прыгадаць, каб я маліўся. Бог проста паклаў на сэрца, каб я маліўся за разбурэнне цвярдыні ў маім жыцці. І я маліўся такімі словамі, як, я думаю, што многія маліліся: Господи, я ведаю, што Ты Бог вялікі, Ты Бог, які стварыў неба і зямлю, і я верую тое, што Ты напісаў, што напісана ў гэтым слове, я верю, што это было. Я прашу Цябе, разбуры всякія муры неправеднасці, всякія вежы зла ў маім жыцці. Я прашу Цябе, Божа, разбуры гэтай вежы грэху, вежы зла, які ёсць у маім жыцці. Пакажы мне дарогу свабоды, пакажы, што Ты Бог вялікі. Я маліўся такой малітвай нейкі час, і я сказаў «Амен». І ведаеце, я думаю, што прайшло дзесьці, можа быць, паўхвіліны, можа быць, 2 хвіліны, но вельмі кароткі час прайшоў з таго часу, як я сказаў «Амен», і у камеры, якой я знаходзіўся, раздаўся страшэнны грохат. І вся камера, яна была запалонена белым дымам, ці пасля мы зразумелі, што это пыл, белы пыл. І калі ўсе павскакивалі, все былі вельмі спужаны, ніхто не ведаў, што адбылося, думалі, можа быць, грузавік перевернуўся з цэментам, ці штосьці такое здарылася, ці нейкі выбух.
то з дапамогай спецыяльных прыстасаванняў паглядзелі, што адбываецца за вакном. І тыя людзі, якія глядзелі, яны павярнуліся да нас і сказалі: вы не паверыце, але тая вежа, якая была самая бліжняя да нас, мы сядзелі побач з этой вежай, это была вуглавая камера, яна абрынулася, яна была зруйнавана. Это адбылося ў 2008 годзе. І я быў шакаваны тым, як Господ можа адказаць на малітвы. Мае сукамернікі, яны пачалі смяяцца і казаць: можа быць, Бог прамахнулся, помолись яшчэ раз, потому что, может быть, он хотел нас вызволить, але суседняй камеры, которая была самой близкой до этой вежи, там отвалился кавалак сцяны нават. Але я ведаў, пра што гэта была молитва, я ведаў, пра што Бог уклаў в маё сэрца молиться. Господ не хотел, каб я выйшаў, але он хотел, каб я ведаў, што дзе б я не быў, у якой б страшнай сітуацыі для мяне я не быў, яна не страшная для Бога. І ён даў падбадзёрванне такім цудоўным чынам. Зараз мы кожную нядзелю праводзім евангелізацыю ў цэнтры горада побач з гэтай турмой. І калі мне ёсць нейкія хваляванні, калі мне ёсць нейкія думкі, калі падыходзяць нейкія людзі, спрабуюць перашкодзіць, ці нешта яшчэ бывае ў маім жыцці, я проста гляджу на гэтую вежу. Яна адкрыта для назірання любому жыхару Менска. І я памятаю, што зрабіў Бог. Я памятаю, што Бог проста па малітве, ён у одну секунду, як гэта было апісана ў старым запавеце, дзеля аднаго чалавека, які абражаў яго ўсё жыццё, які грашыў, які толькі навярнуўся, ён зруйнаваў гэтую вежу. І я проста хачу падбадзёрыць вас у двух аспектах. Першы, можа быць, вы, як я, вы ведалі Господа, ці вы ведаеце, што ён ёсць, але ў вашым сэрцы дагэтуль нейкія думкі, што, можа быць, Бог зробіць нейкі цуд у маім жыцці, і я за ім пайду. Бог зробіць нешта вялікае ў маім жыцці, я за ім пайду. Ці нейкія яшчэ вы ставіце умовы Господу, але так не працуе. Бог вялікі, цудоўны, і ён робіць цуды ў жыцці. Вы можаце чуць сведчанне ў гэтай царкве кожную нядзелю, але спачатку, што вам трэба зрабіць, як гэтаму блуднаму сыну, гэта прызнацца сабе, дзе вы знаходзіцеся, звярнуцца да Господа. І калі ў вашым сэрцы ёсць думка, што Бог вас не прыме, то гэта неправда. Бог прыняў мяне, таго, хто з самага дзяцінства ведаў яго, але пасля адкінуў яго, які пасля абражаў, які быў негоднікам, але ён прыняў, і больш за тое, як у гэтай прыпавесці, ён зарэзаў для мяне кормнае целя. Ён зрабіў такія цуды, пра якія я зараз, праз ужо 8 год я сведчу, я не стамлюся сведчыць, і гэта была Божая справа для мяне, для грэшніка. І я хочу вас абнадзеяць, калі вы такі чалавек, то бяжыце да Господа проста зараз. Вы ўбачыце, як ён адкрые для вас дзверы. Вы ўбачыце, як тое, што ён робіць, каб падтрымаць вас. Ён ведае, колькі у вас сілаў, але ён зробіць гэта для вас. Проста зрабіце гэты першы крок. Зрабіце, прыбяжыце да яго, і ён зробіць усё астатняе. І другое, калі вы знаходзіце сітуацыю такога старэйшага брата, можа быць, вы зараз перажываеце какую-то цяжкую сітуацыю, і для вас вы чуеце гэтыя сведчанні, і, можа быць, яны вас нават не абнадзейваюць і не падбадзёрваюць, наадварот, вы думаеце, чаму ў мяне ў такога жыцці няма? Паглядзіце на гэтага старэйшага брата. Так у яго жыцці не было закормленых цяляцяў. І праўда такая, што многія вялікія грэшнікі, яны дзеляцца сведчаннямі, як Бог іх вызваліў ад гераінавай залежнасці, ад розных смяротных хваробаў, ад розных залежнасцяў, якія разбуралі іх жыццё. І людзі, якія выраслі ў царкве, выраслі праведнікамі, яны вельмі часта думаюць, чаму так у маім жыцці няма. Але Господ што кажа у 15 раздзеле? Ён кажа: «Дзіця, ты заўжды са мною, і ўсё маё тваё». І гэта вялікае дабраславенне ад Господа, што вы, як старэйшы брат, выраслі ў царкве, што вы захавалі яму вернасць, і ў Господа узнагарода вашай не меншая, і больш за тое, вось тое, што я зараз сказаў, калі Господ мяне, такога грэшніка, любіць так, што я зараз стаю тут, я не дзесьці валяюся пад плотам, я не дзесьці наркаман ці штосьці яшчэ, але калі я звярнуўся да яго, ён змілаваўся нада мною, то як больш любіць ён вас, тых, хто не здраджваў яму, тых, хто захаваў яму вернасць. Я проста зараз хочу
подбадзёрыць вас і сказаць, што Господ вас любіць, і наш Бог, Ён цудоўны Бог. Ён і сёння робіць тыя самыя цуды, якія напісаны ў Бібліі. Ён і сёння праз розныя спосабы Ён дае свае адкрыцці дзецям Яго. Слава Яму за гэта. Слава Богу. Хацела таксама падзяліцца сведчаннем свайго жыцця. Бог нагадаў мне на імгненне той дзень, што быў мне на збаўленне. Калі ў той змрок, што быў ува мне, трапіў святла твайго прамень, ды асляпіў, бо мае вочы здаўна прывыклі ўжо да ночы. Спачатку стала страшна мне, што я згару ў тваім святле, згару ад сораму і пакуты. Аднак мой голас быў пачуты. Ты даў мне новае жыццё і прыгажосці пачуццё, і той агню твайго прамень стаў разгарацца ўсё мацней, і пасля ўсё больш гарэць хацела, бо з цягам часу зразумела, што свету гэтага стандарты ніякіх высілкаў не варты. Вялікі Бог прыйшоў з нябёс, каб ты, памёршы, уваскрос. Цябе ўжо тады заўважыў, калі нічога ты не важыў. Мой Бог, ты зняў з мяне праклён, каб талент мой прыносіў плён. Даруй мне пыху, Господ мой, дазволь скарацца пра табой, табе служыць усім жыццём, а ў канцы згарэць, каб быць зайцом. Бачу Бога кожний день, як відкрию очі на світанку, яну золку золотим, що землі світлом своїм зазяє ранкам. Сюди ти, наш безконций Творця Бог, наш небесний Батько Бог, ти незмінний у любові, ти милосердний, ти святий, будь на небі і на землі, добрословенний. Сюди ти, Бог святий, слава тобі, навеки слава. Сюди ти, Бог святий, слава тобі, навеки слава. Бачу Бога кожний день, в розвітальнім крику журавлини, у небесний он спокой, душу клича за собой, лететь у рай. Сюди ти, наш безконций Творця Бог, наш небесний Батько Бог, ти незмінний у любові, ти милосердний, ти святий, будь на небі і на землі, добрословенний. Сюди ти, Бог святий, слава тобі, навеки слава. Сюди ти, Бог святий, слава тобі, навеки слава. Сюди ти, Бог святий, слава тобі, навеки
навеки слава. Бачу Бога кожний день, на шляху моим, что йде до неба. В сердце и духом ты живешь, спевы, что ты мне даешь, как что мне хлеба. Всюди ты, наш расконцы, Творца Бог, наш небесный Батька Бог, ты неизменный у любови. Ты милосердный, ты святый, пусть на небе и на земле, добрословенный. Всюди ты, Бог святый, слава Тебе, навеки слава. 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 Слава Тебе, навеки слава. Слава Господу. Ведаеце, я хотел бы зараз подзяліцца некаторымі разважаннямі, которые узніклі ў мяне, калі я працаваў над перакладам. Ведаеце, калі чытаеш на грэцкай мове пісання, калі думаеш, як это лепш перакласці, прыходзіць шмат думак і шмат розных разважанняў. Господ прамаўляе ў гэты час вельмі многа. І я хотел бы поделиться одним з таких, может быть, перших, але таких для меня вельмі важных таких открытий, которые я атрымаў еще на самом початку моей працы. Я хотел бы поделиться некоторыми разважаниями над Нагорной проповедью нашего Господа Иисуса Христа. Нагорная проповедь – это Евангелие паводле Матвея, это 5, 6 и 7 разделы этого Евангелия. И каждый человек, який починает читать Новый Заповет, который смог пройти вот это первый раздел, звычайно, альбо человек на первом разделе, и он уже, когда вот человек неверующий, берет Писание, то звычайно он альбо первый раздел не может переодолеть, альбо когда первый раздел переодолее, то уже до 5-го дойдзе обовязково. И тому, напевно, тому Нагорная проповедь – это самый, напевно, вядомый фрагмент Писання. Яна буквально разабраная на цытаты. І кожны ведае словы з гэтай Нагорнай проповедzi: «Не судите и не будете осуджаны», «Счастливые убогие духом», «Счастливые те, кто плачут», «Любите ворогов ваших», там, «Подстав правую щеку», там, «Молитва Отче наш», это так само Нагорная проповедь. «Не кидайте перлу перед свиньями», и целый шерах, то есть таких вядомых, которые ведаюць не толькі веруючыя, але нават кожны неверуючы ведае гэтыя фрагменты. Ён, можа быць, не ведае, адкуль гэта взятыя словы, але ведае, што гэта, гэтыя словы. А мы ведаем, што гэта Нагорная проповедь Ісуса Христа. І з аднаго боку, Нагорная проповедь – гэта вельмі вядомы фрагмент Пісання. З другога боку, гэта той фрагмент Пісання, які нікога не пакідае абыякава. Гэта тыя словы Ісуса Христа, якія кожнага, хто іх чуе, кожнага, хто іх чытае, напаўняе трымценнем. У гэтым слове Ісус ставіць вельмі высокую планку.
Ён кажа сваім вучням, 5 раздел, 20 верш, «Бо кажу вам, калі праведнасць ваша не перавысіць праведнасці кніжнікаў і фарысеяў, вы не ўвойдзеце ў валадарства нябеснае». І не проста Ісус кажа, што нехай праведнасць ваша перавысіць праведнасць кніжнікаў і фарысеяў, але далей ён, як той, хто мае ўладу, ён тлумачыць, што значыць праведнасць вучняў Хрыста павінна перавысіць праведнасць кніжнікаў і фарысеяў. Я зачытаю некалькі фрагментаў з 5 раздзела Евангелія паводле Мацвея, там, дзе Ісус кажа, што вы чулі, што сказана, а я кажу вам. Вы чулі, што сказана старадаўным, не забівай, а хто заб'е, падлягае суду. А я кажу вам, што ўсякі, хто гневаецца на брата свайго дарэмна, падлягае суду. Вы чулі, што сказана старадаўным, не чужалож, а я кажу вам, што ўсякі, хто глядзіць на жанчыну, жадаючы яе, ужо чужаложыць з ёй у сэрцы сваім. Сказана таксама, што калі хто разлучаецца з жонкаю сваёю, нехай дасць ёй развод. А я кажу вам, хто разлучаецца з жонкаю сваёю не з прычыны распусты, той робіць яе чужаложніцай, і хто жэніцца з разведзенай, той чужаложыць. Яшчэ чулі вы, што сказана старадаўным, не прысягай фальшыва, але спаўняй перад Господам прысягі твае. А я кажу вам, не прысягай зусім, ані небом, бо яно пасад Божы, ані зямлёю, бо яна падножжа ног ягоных, ані Иерусалимом, бо ён горад вялікага валадара, ані галавою сваёю не прысягай, бо не можаш ані воднага воласу зрабіць белым ці чорным. Але няхай будзе слова вашае так, так, не, не. А што больш таго, тое ад злога. Вы чулі, што сказана, вока за вока і зуб за зуб. А я кажу вам, не праціўцеся злому, але хто ударыць цябе ў правую шчаку тваю, павярні да яго і другую. І хто захоча судзіцца з табою і ўзяць у цябе вопратку, аддай яму і шаты. І хто прымусіць цябе ісці з ім 1 мілю, ідзі з ім 2. Таму, хто просіць у цябе, дай, і ад таго, хто хоча у цябе пазычыць, не адварочвайся. Вы чулі, што сказана, любі бліжняга твайго і ненавідзь ворага твайго. А я кажу вам, любіце ворагаў вашых, дабраслаўляйце тых, якія праклінаюць вас, рабіце дабро тым, якія ненавідзяць вас, і маліцеся за тых, якія крыўдзяць вас і пераследуюць вас, каб сталіся вы сынамі Айца вашага, які ў небе, бо ён узнімае сонца сваё над добрымі і злымі і спасылае дождж на праведных і неправедных. Амен. Гэтыя словы, калі іх чытаеш, гэтыя словы, калі іх чуеш, яны напаўняюць трымценнем. Яны сапраўды трохі палохаюць. І першая думка, якая прыходзіць, гэта думка, хто можа жыць паводле такога стандарту? Хто можа выканаць гэтае слово? Ці гэта увогуле рэальна для нас? І ведаеце, многія веруючыя, яны знаходзяць сабе такое пэўнае апраўданне, кажучы, што гэта слово яны паказваюць той высокі стандарт, які ставіць Ісус для нас. Але мы не можам жыць паводле гэтага стандарту. І таму, так, гэта слово яно паказвае, што мы грэшныя, што мы патрабуем Ісуса Хрыста, і таму гэтае слово, яно не для нас. Гэтае слово не для мяне, яно датычыць, некага іншага, не мяне. Але калі мы паглядзім на тое, каму казаў Ісус гэтае слово, Ісус сказаў гэтае слово не проста як разважанне. Ён казаў гэтыя словы да сваіх вучняў. Ён казаў гэтыя словы тым людзям, якія ішлі за ім. Это значыць, што гэтыя словы, которые здаюцца складанымі для выканання, яны звернутыя да нас, да тых, якія называем сябе Хрыстовымі. І гэтыя словы, яны здаюцца нам невыканальнымі, толькі на першы погляд. Некаторыя словы мы разумеем, што да, это магчыма выканаць. Хоць нават пачынаючы з першых гэтых словаў, калі Ісус кажа, што я кажу вам, што всякі, хто гневаецца на брата свайго дарэмна, падлягае суду.
А хто скаже брату свайму рака, падлягае сандрыёну, а хто скаже дурань, падлягае гіене вогнян, то нават гэтыя словы, яны вельмі жорсткія здаюцца. Ну як, калі ты нешта скажаш на брата свайго, калі ты загневаешься на брата свайго, то уже сразу гіена огненна. А як же милосерднасць Божия і все такое? І, ведаеце, нават гэтыя словы, яны нас палохаюць, не кажучы уже пра наступны. Але я хочу сказаць, што гэтыя словы, яны здаюцца нам невыканальнымі. Часто з-за таго, што мы спрабуем паставіць сябе ў экстрэмальную сітуацыю. Як, напрыклад, з гэтымі словамі, калі Ісус кажа, не праціўцеся злому, альбо любіце ворагаў вашых. Ведаеце, многие люди сразу думают, что вот сразу война, немцы, и як вот это любить у такой ситуации. Але я хочу сказать, что не трэба ставить себе у экстремальную ситуацию. Не трэба думать про то, як ты поведешь себе у экстремальной ситуации. Не трэба думать про то, як я не смогу загневаться на брата моего, калі ён мне зробіць вот это, гэта и гэта. Тое, што будзе, калі прыйдзе экстрэмальная сітуацыя. Тое, што будзе, калі прыйдзе нейкая сітуацыя выбару жыцця і смерці. Як я павяду гэтай сітуацыі, пра гэта ведае толькі Господ. Так як Пётр, который казаў, калі Ісус сказаў, што ўсе вы адрачэцеся ад мяне, ён казаў: Господи, хоць бы памерці за цябе прыйшлося, не адракуся. Але Ісус сказаў яму: певень, не заспявая двойчы, як ты 3 разы скажаш, што не ведаеш мяне. Як я павяду сябе ў экстрэмальнай сітуацыі, як нехта іншы павядзе сябе ў экстрэмальнай сітуацыі, гэта справа Господа. Але тое, што датычыць мяне, тое, за што я магу ўзяць адказнасць, гэта тое, як я сябе паводжу ў звычайнай сітуацыі. У той сітуацыі, в якой я жыву, якая не патрабуе ад мяне нейкага подзвігу веры, але яна патрабуе ад мяне жыць паводле слова Господа. І гэтыя словы на хорнай пропаведзі, гэта не словы пра тое, што мы павінны рабіць, калі там эта сітуацыя там нейкая там вельмі напружана, але тое, што Господ жадае ад цябе у твоей штодзённай сітуацыі. Не гневацца на брата свайго, прабачаць, калі нехта пакрыўдзіў цябе. Сапраўды не казаць у сэрцы сваім, трымаць свой язык за зубамі і не казаць крыўднае слово. Нават калі табе здаецца, што чалавек, ён зрабіў нешта неправільна. Як ён мог зрабіць гэта? Вот это ён зрабіў несправядліва. Ведаеце, вельмі часта мы судзім сябе паводле таго, што мы хацелі зрабіць, а іншых людзей паводле таго, што яны зрабілі. Нам здаецца, што вот это я бачу, я ведаю, што павінна быць, і таму гнеў узрастае ў маім сэрцы, але Ісус кажа, што не гневайся на брата свайго дарэмна. Не імкніся асудзіць раней часу брата свайго. Як пазней ён там кажа, што ты глядзіш на сучок у воку брата свайго, а у воку сваім бервяна не бачыш. Паглядзі лепш на сваё бервяно, і тады ўбачыш, як выняць сучок з вока брата твайго. Калі я чую гэтыя словы, Господ, я пачынаю жыць гэтым словам. І вы чулі, што сказана старадаўнім: не чужалож. Я кажу вам, што ўсякі, хто глядзіць на жанчыну, жадаючы яе ўжо чужаложыць з ёй у сэрцы сваім. Тое, што сапраўды яно ёсць, тое, што можна рабіць, это сапраўды палажыць заслону на вочы свае. Тое, што можна рабіць, гэта сапраўды пазбягаць усяго таго, што вядзе да граху. І гэтыя словы, што калі правае вока твоё згаршае цябе, вырве яго і кінь ад сябе, і калі правая рука твоя згаршае сябе, адсячы і кінь сябе. Не трэба вырываць вока, не трэба адсякаць руку, але можна адкінуць тое, і трэба адкінуць тое, што вядзе цябе да грэху. Тое, што прымушае, стварае для цябе умовы, каб грашыць. Тое, што
Ісус каже, што не прысягай фальшыва, але спаўняй перад Господам прысягі твае. Пытанне не датычыць толькі прысягі і таго, ці нават разважання, таго, ці у якой сітуацыі можна прысягаць, ці могуць там хрысціяне прысягаць і гэтак далей, але перш за ўсё значэнне слова. Што значыць твае слова? Ці слова твоё так, гэта так, а не, гэта не. Ці для таго, каб твоё слова штосьці значыла, трэба яшчэ нейкі рытуал, нейкая прысяга. Чаму з'яўляецца патрэба прысягі? Это значыць, калі людзі не адказваюць за свае словы. Калі людзі гавораць, чалавек сказаў, паабяцаў і забыў. Адразу ён нават не задумаецца, ён нават калі абяцае, ён ужо не збіраецца гэта выконваць. Слова яно нічога не каштуе. Калі ты ідзеш за Христом, твоё слово яно каштуе. Таму Пісанне кажа, што каб мы былі павольныя на слово, думаць тое, што ты кажаш, і калі ты сказаў так, значыць так. Калі сказаў не, значыць не. Калі штосьці паабяцаў, споўні. Калі ты нешта павінен зрабіць, зрабі. Сказаў, што гэта зробіш, трэба зрабіць. Таму што бывае всякае, і нават сярод веруючых людзей Ісус кажа, што няхай слова ваше будзе так, так, а не, не. Ці гэтае слово пра не праціўцеся злому, але хто ударыць цябе ў правую шчаку твою, павярні да яго другую. Нередка мы разумеем гэтае слово і глядзім на гэтае слово як на вот это што, калі мяне будуць забіваць, што мне рабіць, не працівіцца злому, каб мяне проста забілі. Но слово гаворыць не пра гэта. Слово не гаворыць пра пагрозу жыцця. Нават гэтае слово, Ісус кажа, што калі хто ударыць цябе ў правую шчаку твою, падстаў яму і другую. Ведаеце, калі кулаком б'юць у твар, звычайна б'юць, большасць людзей б'юць правай рукой. І калі правы кулак ляціць у твой твар, то пападае ў левую шчаку. А калі ў правую шчаку, то это тады, калі цябе б'юць па шчацэ, калі цябе б'юць па шчочыну. І калі цябе далі па шчацэ, калі цябе пакрыўдзілі, калі цябе прынізілі, калі цябе зняважылі, падстаў другую. Калі нехта хоча з табою судзіцца і ўзяць у цябе вопратку, нехта хоча з табою судзіцца і забіць цябе, ўзяць у цябе вопратку, аддай яму і шаг. Калі хоча нехта з табою прайсці, каб ты ішоў з ім мілю, ідзі з ім 2. Это тое, што я магу рабіць. Калі нехта пакрыўдзіў мяне, калі нехта чапляецца да мяне, калі нехта просіць яму дапамагчы, а мне гэта ніяк не хочацца. У мяне зусім іншыя планы. У мяне зусім іншае жаданне. Я ўвогуле не збіраюся у гэты дзень нікому дапамагаць. Мне просяць, каб я прайшоў мілю. Прайдзі з ім 2. Дапамажы чалавеку, зрабі нават, можа, больш, чым ён просіць. І гаворка не ідзе пра некага далёкага, пра тых людзей, якія там, ты ідзеш па вуліцы, і там нехта просіць цябе, падбягае нейкі чалавек і кажа, дапамажы, ці пазыч мне $1000. І ты там уже думаеш, той, хто просіць у цябе, таму не адмаўляй. Але гаворка ідзе пра нашых бліжніх, пра тых людзей, которые ёсць побач, нашых братоў, сясцёр, нашых суседзяў, нашых родных, блізкіх. Пачні жыць паводле гэтага слова з тымі людзьмі, якія побач. Тое, што ён просіць цябе, не адмаўляй. Прайдзі з ім 2 мілі. Там хоча з табою судзіцца, забраць у цябе вопратку, аддай яму і верхні адзень. Любіце ворагаў вашых. Ворагі гэта, яшчэ раз паўтараю, ворагі гэта не вайна і немцы, гэта паглядзі на тых людзей, якія побач з табою. Часта бывае, што так, як сказано ў Пісанні, што ворагу чалавеку хатняе яго.
Вораги ёсць людзі, якія жывуць праз плот, суседзі, якія жывуць у адным доме. Тыя, которые жывуць пад адным дахам, муж і жонка, яны могуць быць ворагамі адзін адному. Бацькі, дзеці, браты, сёстры. Нейкія сваякі адзін з адным могуць не размаўляць месяцамі, а то часам і гадамі. Пра такіх ворагаў, кажа Ісус, пачніце любіць тых людзей, якія побач. Пастаўся да іх не як да ворага, але як да таго, каго ты будзеш прслаўляць. І калі ты пачнеш рабіць так, калі ты пачнеш жыць паводле Слова Ісуса Христа адносна сваіх бліжніх, ще раз повторяю, не трэба думаць пра то, як я зраблю з дальнім. Ці пазычу я, ці дапамагу я, ці буду я дабраслаўляць, калі мяне пакрыўдзіць нехта на вуліцы. А тое, што ты зробіш, калі цябе нешта папросіць той, хто побач з табой? Што ты зробіш, калі да цябе звернецца той, хто блізкі табе? Твой брат, твоя сестра. Калі цябе пакрыўдзіў той, который блізкі табе. Калі муж пакрыўдзіў жонку, жонка пакрыўдзіла мужа. Калі дзеці пакрыўдзілі бацькоў, бацькі пакрыўдзілі дзяцей, калі сусед пакрыўдзіў суседа. Што ты зробіш? Як ты будзеш ставіцца? Ці сапраўды ты будзеш маліцца і дабраслаўляць таго, хто крыўдзіць цябе і пераследуе цябе, хто чапляецца да цябе, хто нечага хоча ад цябе, хто мае да цябе прэтэнзіі? Ведаеце, калі я быў яшчэ студэнтам, мне было год 20-22, мне здавалася, што як можна сварыцца паміж людзьмі. Але уже пражыўшы больш, я заўважаю, што людзі сварацца за дробязь, за 1 квадратнага метра. Маеш у аднаго 15 сотак, у другого 15 сотак, а як плот правесці, на чыім баку будзе сетка, людзі могуць стаць ворагамі адзін адно. Муж і жонка, которые жывуць пад адным дахам, могуць пасварыцца без дай прычыны і месяц не размаўляць адзін з адным, таму што яны пасварыліся. І самае такое непрыемнае, што гэта можа здарацца нават сярод веруючых людзей. І таму Ісус кажа гэтыя словы, што калі праведнасць ваша не перавысіць праведнасці кніжнікаў і фарысеяў, калі ты не зможаш жыць хаця б са сваімі бліжнімі на аснаванні гэтага стандарта, то нічога не вартыя твае разважанні, як ты зможаш жыць у нейкай іншай сітуацыі, як ты павядзеш сябе адносна дальніх, як ты павядзеш сябе ў нейкай экстрэмальнай сітуацыі. Яшчэ раз паўтараю, экстрэмальная сітуацыя – это справа Господа. У экстрэмальнай сітуацыі часта людзі, ад якіх не чакаеш нічога добрага, яны становяцца героямі. А людзі, на которых спадзяешся, яны робяць такія рэчы, пра якія лепш бы не ведаць. Але у штодзённай сітуацыі, калі ты ідзеш за Господа, калі ты чуеш Слова Божае, то будзь яго выканаўцам. Гэтае слово Нагорнай пропаведзі, яны заклікаюць нас жыць паводле гэтага стандарта з нашымі бліжнімі. У першую чаргу. Не думаць, як я павяду сябе, але жыць тут і цяпер, у гэтай сітуацыі. Прабачаць, калі цябе пакрыўдзілі. Не гневацца, нават калі штосьці зрабілі вартае гневу. Дапамагчы, калі цябе просяць. Адказваць за свае словы, каб слова тваё было так, не. Калі штосьці уводзіць цябе ў грэх, адкінь гэта, не ідзі за гэта. Будзь сапраўды выканаўцам слова. Кожны з нас ён чуў гэтае слово. Кожны з нас чытаў гэтае слово.
І зараз ми ще раз почули слово Ісуса, яким Він звертається до нас, своїх вучнів. І хотів би, щоб ми зараз помолилися. Помолилися про те, щоб ми були не просто слухачами слова, але виконавцями слова. Так як Ісус заканчиває ось цю Нагорну проповідь, говорячи це слово, і Він у кінці розповідає історію, пам'ятаєте, про двох людей, які збудували, один збудував свій дом на піску, а другий збудував свій дом на скалі. І в чим відрізнення поміж ними? Чим відрізнення піска від скали? 7 розділ Євангелія поводле Матвія, 24 вірш і до 27. «Ды кожного, хто слухає гэта слово моє і виконує їх, прирівняю до чоловіка мудрого, який побудував дом свій на скалі. І пойшов дощ, і розлилися реки, і подзьмули вятри, і ударили на дом той, і він не впав, бо був умацований на скалі. А кожен, хто слухає гэта слово моє і не виконує їх, буде подобний до чоловіка дурного, який побудував дом свій на піску. І пойшов дощ, і розлилися реки, і подзьмули вятри, і ударили на дом той, і він упав, і було падіння ягоне велике». Чоловік мудрий – це той, хто слухає слово і виконує його. Я запрошую, давайте ми зараз станемо перед Господом і помолимося, щоб нам бути не просто слухачами слова, а виконавцями слова. Подякуємо за його слово і просимо, щоб ми справді виконували його слово. Давайте помолимося. Отец Небесний, я дякую Тобі за Слово Твоє, яким Ти звертаєшся до кожного з нас. Я дякую Тобі за Слово Твоє, яке записане у книзі Твоєї Біблії. Я дякую Тобі за Слово Твоє, яке сталося тілом, за Сина Твого Ісуса Христа, який прийшов на цей світ, щоб кожен, хто вірить у Його, не загинув, але мав життя вічне. Я прошу Тебе за кожного з нас, щоб, Господь, ми були не просто слухачами Слова, але виконували те слово, яке Ти кажеш до нас. Щоб справді кожне слово, яке ми чуємо, яке ми читаємо у Біблії, щоб справді ми виконували це слово. Щоб це слово не заставалося просто інформацією, яку ми ведаємо, про яку розважаємо, але становилося керівництвом до діянь. Щоб ми слухали Твоє слово і виконували його. І справді були подобними на чоловіка мудрого, який побудував дом свій на скалі. Что нават калі разольются реки, и польются дожди, и подзьмуць вятры, и удараць на гэты дом. На наш дом гэты дом устаіць, бо ён пабудаваны на скале, бо ён пабудаваны на слове Тваім і на выкананні слова Твайго. Табе, Господ, нехай будзе слава, чэсць і хвала на векі вякоў. Амен.